Добрий день, глядачі. Ми починаємо чергову програму з цикла «Непроста історія», які зараз оживляють Білоруський інститут публічної історії і Інститут політична сфера. І сьогодні у нас у гостях кандидат історичних наук, професор Європейського гуманітарного університету Ірина Романова. Ну і, як відомо, вже пішла та хваля по медіях, починається нова ініціатива по створенню новой специальности у Европейском гуманитарном университете, где будут рыхтовать историков. Ну, были и ранее подобные спробы. Я памятаю, что была параллельная история, скажем, Балтики и Скандинавии. Була білорусістика, але ось ми зараз бачимо некую нову спробу розпочинання навчання історії у ЄГУ. І от у мене одразу таке постає питання до тебе, як до ініціаторки цієї справи. Хоча тут одразу так само можу признатися, що я брав некоторий чинний уділ у розпрацовці цієї нової програми. Навошта агулам зараз у Літві, у ЄГУ вчить білоруських істориків? Тому що, коли поглядіти, то є підготовка істориків у Білорусі, їх рихтують у БДУ. От я скачав педагогічний університет, там так само є гістфак. Вчать у регіональних університетах. Тобок, в принципі, у Білорусі є професійна підготовка істориків, а тоді навошта і на ЄГУ. Добрый день. Рада яшчэ раз такой магчымасці расказаць яшчэ раз і пра праграму гісторыю па гісторыі для Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Наконт таго, што я стваральніца, я хутчэй, напэўна, ініцыятар і чалавек, які сабраў вакол сябе сапраўды класных спецыялістаў, класных гісторыкаў. І ты працаваў над гэтай праграмай, і яшчэ вельмі добрыя нашы хлопцы-гісторыкі таксама працавалі. То есть, урэшце рэшт, гэта, канешне, супольны праект. Навошта гэта трэба? Мне заўсёды падавалася, што можна стварыць такі гістарычны факультэт сваёй мары. І я скарысталася такой магчымасцю, паколькі можна было ініцыяваць адкрыццё такой праграмы ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце. Мне падавалася, што вось такі гістарычны факультэт мары, калі мы самі сфарміруем нейкі свой калектыў, калі мы будзем мець нейкую агульную мэту і будзем працаваць разам над яе рэалізацыяй самі, без усялякіх там пастановаў зверху, без усялякіх там рэкамендацый з боку. І мне падалося, што ў прынцыпе так і выглядае зараз гэта наша праграма. І ў прынцыпе, калі мы працавалі над гэтай праграмай, нашым дэвізам было «бачу мэту, не бачу перашкод». То есть мы можем паспрабаваць рэалізаваць нейкую сваю мару пра вось той самы ідэальны гістфак, пра які мы марылі ў свой час, калі вучыліся. Мы можам улічыць, чаго нам не хапала, дзе нас не так вучылі, дзе б мы хацелі, каб нас неяк вучылі па-іншаму. Да таго ж, за тыя гады, якія прайшлі з таго часу, калі мы ўжо скончылі гэтыя самыя гістфакі, мы ўсе мелі нейкі іншы вопыт. Мы працавалі ў нейкіх іншых універсітэтах, мы камунікавалі з калегамі з іншых універсітэтаў, мы бачылі студэнтаў, гісторыкаў ці выпускнікоў з іншых гістарычных факультэтаў. І мы маглі сабе сфарміраваць ужо нейкі такі малюнак, параўноўваючы тое, што ведаем мы, як працуем мы, і што ведаюць, як працуюць яны, і што б мы маглі, улічваючы увесь наш гэты багаж і вопыт, скарыстаць і паспрабаваць выкласці ў гэтым апісанні новай праграмы. Тут якраз постає питання, а що тоді не так, з тим, як нас вчили, і що ти хочеш удосконалити тоді? Па-першае, вучыліся мы вельмі даўно. Я спадзяюся, што ўсё ж такі і там таксама нешта памянялася, але ў той же самы час я ўвесь час працую са студэнтамі, і я бачу нават не столькі мяне цікавіць, з якімі ведамі яны прыходзяць, колькі з якой, магчыма, нават оптыкай прыходзяць абітурыенты беларускія. І я параўноўваючы там з беларускімі нават студэнтамі, тым часам, калі мы вучыліся.
Найперш, канешне, ну, можна доўга гаварыць пра тое, наколькі ідэалагізаваная зараз там гісторыя у прынцыпе як навука і як будзе ўсё далей ідэалагізавацца такі прадмет як гісторыя ці гістарычны факультэт. Гэта як бы, ну, мне падаецца, такія відавочныя рэчы, інакш быць не можа ў тых умовах. Ну, гэта па-першае, і я ўпэўнена, што наша праграма будзе пазбаўлена гэтага ўсяго. Па-другое, скажем, калі я 3 гады працавала ў Германіі, адразу для мяне гэта было вельмі прыемнае здзіўленне, а пасля як бы, ну, я зразумела, што гэта такі сістэмны падыход навучання. Калі, скажем, я даю студэнтам ЕГУ нейкія тэксты для чытання, каб наступны раз на семінары іх абмеркаваць, то беларускія студэнты, як правіла, пастараюцца мне пераказаць. Часам нават максімальна падрабязна гэты артыкул. То есть вось наколькі яны валодаюць там фактурай, і нейкімі там падрабязнасцямі будзе сведчыць, наколькі яны добра азнаёміліся з гэтым тэкстам. У той жа час нямецкія студэнты ніколі не імкнуліся мне пераказаць гэты тэкст. Яны адразу ўступалі з ім у нейкую дыскусію, яны ўключалі нейкія іншыя тэксты альбо веды. І зразумела, што не ўсе студэнты чыталі, але ўсе ўступалі ў дыскусію нават з непрачытаным тэкстам. То есть мне было вось менавіта цікава, то есть яны ўжо пасля гімназіі маюць такую оптыку. Яны ну, ведаюць, як камунікаваць з гэтым тэкстам, і таму і улічваючы вось тое, як нас вучылі і як вучаць да гэтага часу, у нас адукацыя ўсё яшчэ трэба запомніць максімальную колькасць дат, фамілій, нейкіх падзей, пераказаць максімальна падрабязна. А не вось нейкая крытычная оптыка і дыстанцыянавання ад выкладзенага праз нейкія там канцэпцыі, падыходы. То есть гэта разуменне таго яшчэ, што любая гісторыя гэта канструкт у тым ліку, так? І яе можна выкласці так, можна выкласці гэтак. І вось я вельмі спадзяюся, што на нашым гэтым гістарычным, на гэтай гістарычнай праграме нашай мары мы нейкім чынам зможам зламаць вось гэты падыход, гэтую оптыку і навучыць студэнтаў менавіта крытычнаму нейкаму стаўленню да тэкстаў, да крыніц. Ну, мне падаецца, што ёсць прамая залежнасць ад таго, як навучылі працаваць студэнтаў з гісторыі і далей, як яны ўжо працуюць з матэрыялам як прафесійныя гісторыкі, так? То есть, як вучыш, як навучыся, так і далей пойдзеш у гэты шлях. Но мне падаецца, што гэта вось якраз праблема больш шырокая, чым проста там для студэнтаў-гісторыкаў. Мне падаецца, што ў прынцыпе любому адукаванаму чалавеку школа, ці, ну, хай сабе, калі школа не дала, хай сабе універсітэт, павінен даваць вось гэты навык, такое дыстанцыянаванне ад любога тэксту, ці вось гэтай самай нейкай оптыкі, якая б дазваляла аналізаваць любы пададзены матэрыял. Калі такое, у прынцыпе, убудаваць, то гэта ж іншыя адносіны і да сродкаў масавай інфармацыі, для прапаганды і для ўсіх іншых рэчаў. Ну, я зараз думаю, а чаго тады не хапае ў беларускай гістарыяграфіі, і па сутнасці, вот, мне падаецца, што ёсць такая сістэмная хіба, якая зноў жа абумоўленая выкладаннем. Гэта хутчэй негатоўнасць працаваць з новымі канцэпцыямі, тэорыямі і далей. Таму што беларуская гістарыяграфія, мне падаецца, такой вельмі прыземленай, у тым плане, што так, як бы, вот, ёсць ідэал, гэта праца з архівамі, уводзены новых крыніц, і тады гэта распазнаецца як такая прафесійная дзейнасць. А ў той час, каб, ну, вось, а як аналізаваць гэты матэрыял, так? Якія тэарэтычныя канцэпцыі выкарыстоўваць? Ну, вот навошта ўводзіць агулам усе гэтыя архіўныя дадзеныя і далей? І тут ужо пачынаецца так, ну, цяжкасці, так, з гэтым. Так, я згодна з гэтым цалкам. Ну, па-першае, зноў жа, можна пачаць крыху раней з таго, што і да любога дакумента таксама павінна быць крытычнае стаўленне. Так, што любы гістарычны тэкст – гэта не проста набор нейкіх дадзеных, узятых з першых крыніц, што мы можам узяць розную оптыку, што мы можам узяць розныя падыходы і ад гэтага, ну, зусім па-рознаму выстраіць гэты дакумент і працаваць з ім. І вось это тое самае, што вельмі беларуская гістарычная навука любіць гаварыць пра аб'ектыўнае гістарычнае даследаванне, да, што яно ў прынцыпе як бы
немагчыма. Вось. Наконт усіх гэтых новых канцэпцый, я думаю, што галоўная прычына гэта вось ізаляванасць беларускай навукі ад свету, вось гэта умоўна, так скажем, вось гэта жалезная заслона. Тое, што вельмі шмат гадоў беларуская навука функцыянавала такая як рэч сама ў сабе, замкнутая на сама сабе. Тут не працавалі ніякія праграмы абмену, ніякія гранты, нейкія паездкі на канферэнцыю. Яшчэ ў той час, калі я працавала ў інстытуце гісторыі, гэта заўсёды было прыгнуць вышэй галавы, каб паехаць з таго ж інстытута гісторыі. Ты нешта хочаш запярэчыць? Я тут крыху не пагаджуся, што была цалкам ізаляваная, Цалкам таму не. што, па-першае, вельмі актыўна ўсё ж такі працавалі розныя польскія праграмы, стыпендыйныя ў тым ліку. Я б не сказала, што вельмі актыўна, але некаторыя магчымасці былі. Вот з маіх знаёмых гісторыкаў практычна ўсе паездзілі ў Польшу, мелі магчымасць там браць удзел у летніх школах, там ці на больш доўгія стыпендыі. І мне здаецца, што менавіта Польша шмат у чым выступала такім краінай рэтрансляторам новых падыходаў. Мне здаецца, што многія такія рэчы былі уведзены менавіта праз такое далучэнне да гэтых ідэй у польскай прасторы. Пачынаючы нават з вуснай гісторыі, так? Это ж таму што палякі пачалі ладзіць экспедыцыі па вуснай гісторыі, і тады туды прыйшлі праекты там і Алесь Манячук, Ірына Кашталян, Ірына Махоўская, і тады это ўсё закруціла. Кашталян, можа, гэта з Германіі больш хутчэй прывезла. Не, я магчыма, так, для шэрагу тэмаў нават гэта было вельмі актуальна. Вось тое, што былі такія магчымасці, і мы бачым, што сёння нашыя гісторыкі, вось якія там тэматычна блізкія, скажам, да Польшы, яны і сёння лепш за ўсё уладкаваліся ў Польшы, так? У адрозненні, напэўна, я ўсё ж такі больш са свайго такога таксама замкнутага нейкага кола там найноўшая гісторыя 20-го стагоддзя, тут якраз патрэбны былі іншыя нейкія камунікацыі. І нашы гісторыкі, канешне, ездзілі на нейкія канферэнцыі, але я кажу, гэта было заўсёды вельмі непроста. І нават справа была не ў тым, што ніхто табе камандыровачных не дасць там, каб на асі злятаць ці некуды. Гэта нават было вельмі цяжка аформіць у інстытуце гісторыі, каб цябе проста выпусцілі ці адпусцілі на гэты перыяд. Вось. І у той час, гэта не павінна быць там нейкім подзвігам адзіночак гэтыя паездкі. То есть інтэграцыя павінна быць гарызантальная там на ўсіх узроўнях. І гэта звязана ў тым ліку з тым, што усе нейкія новыя накірункі, усе новыя ідэі, як мы ведаем, яны агучваюцца менавіта на нейкіх канферэнцыях, на нейкіх пляцоўках. Таму што пакуль будзе надрукаваная кніга, гэта пройдзе там 3, 5, 7 гадоў пакуль з'явіцца. Да таго ж яна з'явіцца на ангельскай мове, а гэта велізарная праблема для ўсіх у нас усё яшчэ. І будзе каштаваць на Амазоне колькі там 160 еўра, і нацыянальная бібліятэка яе не будзе, а на нейкіх там пірацкіх рэсурсах яна з'явіцца яшчэ пазней. Вось, і таму атрымліваецца, што нават чалавек, які там імкнецца сачыць за нейкімі там навінкамі і умоўна можа чытаць па-ангельску, праз колькі гадоў ён атрымае тыя ідэі, якія гучалі на міжнародных пляцоўках ужо 10 гадоў таму назад. І, канешне, вельмі важна вось гэта камунікацыя з людзьмі, якія працуюць прыкладна ў тым жа полі, а для гэтага, канешне, вельмі важна, каб і ў Беларусь прыязджалі гэтыя спецыялісты, і нашы выязджалі, нейкія супольныя калоквіумы, супольныя праекты таксама, як пляцоўка. Таму што да гэтага часу арыентаваліся найперш на патрабаванні ВАКа усе, і таму мы ведаем, што сёння звольненых беларускіх навукоўцаў CV нікім не могуць быць распазнаныя, так, як CV навукоўца. Так, тому што, з іншага боку, мне падаецца, што это больш агульная праблема, то, што все-таки гістарыяграфія арыентавана ў першую чаргу на чыннага спажыўца. То есть я могу сказаць, што ведаючы, як это адбываецца у той же самай Швецыі, Польшы і далей, ўсё ж такі гэта большая арыентацыя на лакальны рынок, чым, напрыклад, у сацыяльных навуках. Але застаецца пытанне такое, што, в прынцыпе, скажем, нават на арыгінальным узроўні беларуская гістарыяграфія не распазнаецца як суб'ект. Это азначае, што калі вядуцца нейкія дыскусіі пра тое, што адбывалася і так далей, то есть
вельмі частая сітуацыя, што проста што пісалі беларусы пра гэта, гэта нікому не вядома, і гэта нікому не цікавіць, і пра гэта можна замаўчаць. Не распазнаецца іншымі, да? Не намі. То есть і гэта адна рэч, і гэта таксама вядзе да таго, што і Беларусь не распазнаецца як суб'ект, што няма такой краіны. Я пагаджуся з гэтым. І сапраўды, калі там адкрываеш нават нейкія новыя кнігі, якія выдадзены па гісторыі Беларусі, там год ці сёння выдадзеныя, усе пачынаюцца з таго, што такое Беларусь, дзе яна знаходзіцца, якая яе тэрыторыя, да? І каротенька там на некалькі старонак там асноўныя вехі гісторыі. То есть, гэта ўсё яшчэ як бы often forgotten country, да? Адкрываем для сябе нейкую новую зусім краіну экзатычную, атрымліваецца. Скажам, калі я не скажу, што гэта быў сістэмны аналіз, але калі я там параўнала пра Украіну і пра Беларусь, то пра Беларусь гэта актуальна, пра Украіну ўжо не. Гэта не актуальна, ўжо не трэба тлумачыць. Мне здаецца, што яшчэ у выпадку Украіны вялікую ролю згуляў расійска-украінскі канфлікт, тому што пачынаючы з 2014 года пра Украіну сталі пісаць в медыях, павысілася цікаўнасць. Мне самі украінцы казалі, што пра Украіну даведаліся пасля таго, як пачалася вайна з Расіяй. Так? І мы ведаем, як шмат рабілі якраз украінскія гісторыкі, як яны заўсёды актуалізавалі пазіцыю Украіны. І гэта былі менавіта гісторыкі з Украіны, украінскія, якія там працавалі, найчасцей ўжо працавалі ў нейкіх замежных установах, але гэта была як бы такая пазіцыя знутры, экспертная веда знутры краіны, так, а не знешняя нейкая там заходняя экспертыза. І, канешне, для нас гэта сапраўды велізарная праблема, таму што ў заходняй гістарыяграфіі ў прынцыпе ведаюць. Нават учора я адкрыла нейкі новы свежы артыкул пра Беларусь, і там зноў мы бачым, спасылкі на The Last Dictatorship, Nationalized Nation, да, вот это. Дэвіда Маркса. Да, і што яшчэ, апошняя дыктатура, денацыяналізаваная нацыя, і нейкі трэці яшчэ штамп ёсць пра нас. Яны артыкул 2024 года, ўсё да гэтага ў першым абзацы увесь час воспроизводзяцца гэтыя штампы, таму што вывучаць, усё вядома, апошняя дыктатура, была ўжо не апошняя, так, ці што тут вывучаць, яны дэнацыяналізаваныя ў прынцыпе, і тыя літаральна 3-4 працы, якія ёсць, яны як бы заклеймілі так это чотенька, да, і мы нічога не супрацьпаставілі за гэты час. Можна ж было стварыць, хаця там альтэрнатыўнае бачанне Беларусі, напрыклад, ёсць, да, у Саймона Льюіса, да, але неяк усё яшчэ да гэтага часу дамінуе, і я не ведаю, ці гэта, мы вінаваты, напэўна, ці хто вінаваты, таму што нема нічога, так сказаць, у процівагу. Я подумаў, а што агулам могуць на Захадзе прачытаць пра Беларусь, і сапраўды гэта вельмі абмежавана коле літаратуры. Я складала для студэнтаў спіс літаратуры, і гэта сапраўды проста з цэлымі такімі праваламі. Нават калі нейкі перыяд ты можаш там умоўна закрыць там кніга, якая табе не вельмі падабаецца, і ты патлумачыш студэнтам, што табе тут не падабаецца, да, і будзеш мець з імі дыскусію, то ты нават не ўсё можаш закрыць манаграфію недалёка. Мне адразу згадваецца, што можа быць адной з такой лепшых прац это была рэканструкцыя нацый Тимоті Снайдера, якую таксама пераклалі на беларускую мову, і там падаецца такая рэгіянальная панарама, дзе прысутнічае беларуская гісторыя, і это такое досыць добра напісаная кніга, але зноў жа на аснове польскай літаратуры, так, якую выкарыстоўваў Тимоті Снайдер, і ён тады не выкарыстоўваў ні прац, ні літоўскіх, ні беларускіх, ні украінскіх аўтараў, так. І это зноў жа вядзе да таго, пра што я кажу, што зараз пра Беларусь альбо мала ведаюць, альбо выкарыстоўваюць працы, напісаныя людзьмі, якія не з'яўляюцца такімі ўжо адмыслоўцамі ці вялікімі спецыялістамі па гісторыі Беларусі. Але гэтыя працы напісаны на ангельскай мове, і таму яны ў кожным артыкуле, як мы ведаем, як працуе там прынцып, напрыклад, часопісаў Scopus, да, павінны быць спасылкі на шэраг
аўтараў кананічных, да, то есть рытуальнае такое памінанне іх, і паспрабуй іх не ўзгадаць, табе вернуць артыкул, таму што ты не ўзгадаў зноў жа гэтых там 5 ці 7 аўтараў, так? А тое, што ты ўзгадаў некага іншага, яны ж з вакаўскіх часопісаў, не з рэйтынгавых. Таму да. І не ведаюць, і сапраўды, калі чытаеш, уражанне, што ўсе, хто бярэ новую тэму, вось рытуальна ўзгадваюць там літаральна 5 прозвішчаў. Я вот тут яшчэ адразу згадаў і такую праблему, якая мне асабіста блізкая, што вот зараз мы шмат дыскутуем пра тое, як рэпрэзентаваць гісторыю Беларусі ў Вікіпедыі, так? Таму што Вікіпедыя фактычна зараз галоўная крыніца ведаў для абсалютнай большасці чалавецтва, так? І ясна, што там беларуская Вікіпедыя чытае зусім маленькая колькасць людзей, але вось, напрыклад, што можна даведацца з англамоўнай Вікіпедыі, і, напрыклад, ёсць пытанне, як рэпрэзентаваць гісторыю Вялікага княства Літоўскага ў англамоўнай Вікіпедыі, і мы ўпіраемся ў тое, што, напрыклад, для гэтага павінны быць крыніцы, так? То есть, калі гэта англамоўная Вікіпедыя, то это павінна быць у якасці крыніц англамоўныя навуковыя тэксты. І атрымоўваецца, што па гісторыі Вялікага княства Літоўскага ёсць мноства англамоўных тэкстаў, якія напісалі літоўскія гісторыкі. В прынцыпе, могу сказаць, што ім вельмі актыўна дзяржава дапамагае, каб яны публікаваліся па-англійску. І нічога практычна напісана беларускімі гісторыкамі. І вось мы можам там азывацца, спрачацца там і далей, але ніхто не можа выправіць гэтыя артыкулы, таму што паводле гэтых прынцыпаў яны павінны абапірацца на публікаваныя на англійскай мове навуковыя тэксты, і ясна, што это будзе тая пазіцыя, якая прадстаўлена літоўскімі гісторыкамі. І вот зноў жа можна скардзіцца на несправядлівасць гэтага свету, але як па мне, то трэба думаць над сістэмным вырашэннем гэтай праблемы. Цалкам згодна. І што якраз вось ініцыяванне нейкай такіх выданняў адмыслова там, і не ведаю, можна на першых парах нават проста зрабіць нейкія такія грунтоўныя зборнікі артыкулаў з запрашэннем аўтараў з перакладам на ангельскую мову, каб гэта стала бачным проста. Але я зараз падумаў, што ці не прасцейшым было прашэннем замест таго, каб адкрываць спецыяльнасць у ігу, а, напрыклад, проста даваць стыпендыі, язджайце, вучыцеся у нейкіх іншых універсітэтах. Я так разумею, гэта правакацыя. Не, ёсць яшчэ адно рацыянальнае рашэнне. Несумненна. Гэта рашэнне рацыянальнае, можна і ЕГУ закрыць і распусціць студэнтаў па іншых універсітэтах. Але ж дзе тады будуць нашыя вучні? Дзе тады будзе, скажам так, гэта перадача гэтых ведаў ці трансляцыя гэтай веды, так скажам, знутры сваіх для сваіх. То есть у любым выпадку тое, што мы можам паказаць і чаму мы можам навучыць, не можа зрабіць ніхто. Я ўпэўнена ў гэтым. Наколькі атрымаецца там, паглядзім пазней, калі набяром праграму, але зараз мне падаецца так. І якраз тое, аб чым ты казаў, што літоўцы транслююць сваю перспектыву на Вялікае княства Літоўскае ў англамоўных добрых выданнях, бачных выданнях акадэмічнаму свету. Я якраз вельмі спадзяюся на тое, што мы маглі б вырасціць такую моладзь, якая будзе на ангельскай мове, удзельнічаць на ўсіх гэтых міжнародных пляцоўках, і зробіць у тым ліку бачным нашу гісторыю свету. І калі мы таксама размаўлялі шмат і спрачаліся аб тым, што мы можам тут і зараз зрабіць у прынцыпе у такой сітуацыі, калі знаходзіцца гістарычная навука, я заўсёды была за тое, што пачынаць трэба з адукацыі, пачынаць трэба з моладзі. З намі ўжо нешта позна рабіць. Мне падаецца, мы ўжо дажывем, як мы ёсць, напэўна, хаця мы вельмі стараемся больш-менш быць актуальнымі, ці хаця б суцяшаць сябе тым, што мы больш-менш актуальныя. А моладзь, мне падаецца, і калі б запусцілася праграма бакалаўрыяту, можна было б думаць калі не пра адкрыццё магістратуры, то пра сапраўды устанаўленне нейкіх такіх вельмі цесных сувязяў з заходнімі універсітэтамі з тым, каб лепшых нашых бакалаўраў пасылаць туды ўжо ў магістратуру. Слухай, я калі чытаў, як рэагуе
публіка беларуская. Ну, правда, цяжка зараз сказаць, якая она беларуская, паколькі она можа быць раскідана па ўсім свеце, але якая вот заходзіць на беларускамоўныя рэсурсы, то фактычна такі досыць часта сустраканы каментарыі на навіну пра адкрыццё вот, спецыяльнасці гісторыі ВІГУ, это тое, што, слухайце, это ж адкрываецца ў Літве. То есть, якая можа быць беларуская гісторыя ў Літве? Ну, можа, мы хацелі б даць больш, чым беларускую гісторыю, але гісторыкі ў нас усе беларускія. Не, тут пра іншае, так? То есть пытанне пра тое, што зараз вот, ну, шмат такого размутага канфлікту за спадчыну Вялікага княства Літоўскага, вот этот нейкі ж прыдуманы, вымыслены і інспіраваны спецслужбамі феномен лісвінізму. Вось. І мне такое адчуванне, што это зноў жа на гэта рэагуюць, бо Літва тады пачынае ўспрымацца як такі нейкі вораг для беларусаў, што мне, конечно, падаецца такой, напэўна, той мэтай, якую вельмі хочуць дасягнуць улады ў Беларусі і Расіі, але якая, ну, на мою думку, спярэчыць непасрэдна нацыянальным інтарэсам беларусаў, так? І тут пытанне агулам, што можа ў гэтай сітуацыі зрабіць гісторыкі, і ці можна выхаваць вот, новае пакаленне гісторыкаў, якія маглі б, ну, скажем, уключацца ў гэтай дыскусіі нейкім чынам і вырашаць праблемы, так? Так, я вельмі спадзяюся, што у прынцыпе аснова любога міру гэта, ну, дыялог, гэта нейкія кампрамісы, але кампрамісы гэтыя пачынаюцца менавіта з дыялогу. І наступная мая мара такая, вось, магчыма, з Вільнюскім універсітэтам ці нейкімі іншымі універсітэтамі Літвы арганізаваць нейкую такую пляцоўку, дзе маглі б камунікаваць беларускія студэнты і літоўскія. Магчыма, гэта нейкія летнія ці зімнія школы, магчыма, гэта нейкія калоквіумы. То есть гэта яшчэ трэба будзе падумаць і дадумаць, і натуральна гэта будзем рабіць ужо не толькі мы. Тут нам патрэбна згода і партнёрства літоўскіх інстытуцый. І мне падаецца, што вось калі пачнуць паміж сабой размаўляць студэнты і паказваць кожны аргументаваны свой погляд на гэты перыяд і мець нейкую там пляцоўку для дыскусіі, ну, мне падаецца, гэта, ну, павінна прынесці некалі нейкі плён. Можа быць і так, паглядзім. Але, ну, будзем спадзявацца, што не ўсе паб'юцца, што пару чалавек тым часам і задумаюцца над нечым. Напэўна, самае шакіруючае выступленне на канферэнцыі, якое я чула, было прысвечана супольнаму аналізу азербайджанскіх і армянскіх падручнікаў па гісторыі. І калі, значыць, там даволі маладыя дактаранты, але замежныя дактаранты прааналізавалі гэтыя падручнікі, і проста стала зразумела, што, ну, вайна не скончыцца. Вот нават на ўзроўні, то есть, ну, мне падаецца, што якраз вось такая, як бы, мірнае суіснаванне і дыялог пачынаецца якраз з падручнікаў па гісторыі і з наладжвання вось такіх дыялогаў пра мінулае. І таму нават калі паб'юцца, варта паспрабаваць і паглядзець. Я пажартавала, тому што з майго досведу, што якраз прафесійныя гісторыкі, яны куды спакайней разумеюцца, так? Калі мы кажам пра беларусаў, літоўцаў, то, ну, я не бачу там нейкіх такіх вот сутыкненняў, так? Але калі гэта пераводзіцца ўжо на ўзровень вот такой фолк-гістарыі, вот аматараў гісторыі, то тады ўжо пачынаюцца вот канфлікты, усе тыя абразы і таму падобныя рэчы. Я думаю, што, ну, канешне, вельмі моцна трэба будзе думаць і пра сцэнар такой пляцоўкі, і як не давесці ўсё гэта толькі да эскалацыі нейкага там канфлікту, да непаразумення. Вось тое, пра што расказваў Росціс Каментавічас, калі ён сваім студэнтам дае заданне такое намерана правакацыйнае: дакажыце, што Вялікае княства Літоўскае, да, гэта беларуская дзяржава, напрыклад, да? Ну, гэта ж, ну, вельмі цікавыя такія з усіх бакоў практыкаванні, нават па працы з крыніцамі, па развіццю розных там скілоў. Вось, і я думаю, у любым выпадку такія практыкаванні некага прымусяць задумацца. Ну так, мне здаецца, што тут яшчэ такая была б важная задача
сапраўды дыялогу. Бо от я вже можу розповісти криху про свою ідею. Фактично на цьому курсі історії ми використовуємо такий концепт топасаў, так, то есть нейкіх канкрэтных мясцін, якія б дазвалялі разглядаць гісторыю ў яе складанасці. Так. І на першым курсе ў якасці такого базового топаса гэта Вільня, то есть горад, які мы ведаем як таким скрыжаваннем шляхоў, скрыжаваннем гісторыі, дзе заўжды суіснавалі розныя этносы, розныя канфесіі, дзе на вуліцах гучалі розныя мовы, і гэта, в прынцыпе, да часу застаецца так. То есть, Вільня ніколі не была таким монокультурным горадам у сваёй гісторыі. І, зноў жа, можна было б расказваць выключна з беларускай перспектывы і прачосваць гісторыю Вільні. Гэта таксама мае некае права на існаванне. Але мне здаецца, што гэта мала, так? Таму што мы тады не адчуем Вільню як такі горад, якім ён ёсць ва ўсёй яго складанасці. І моя была ідэя такая, што давайце спрабуем зрабіць это як супольны курс па гісторыі Вільні з літоўцамі. То есть, на шчасце пагадзіўся дырэктар інстытута гісторыі Альвідас Нікжэнтайціс. І вось мы зараз з ім думаем, як падзяліць гэты курс, хто і што як будзе расказваць. Але мне здаецца, што калі студэнты паслухаюць і адчуюць, як Вільня адчуваецца беларусамі, як адчуваецца літоўцамі, ці, можа быць, яшчэ і палякі сюды падключацца ў гэту размову, то гэта у значнай ступені узбагачае разуменне, так, што не ўсё так проста, адназначна, як это можа тлумачыцца з такога спрошчанага разумення нацыянальнай гістарыяграфіі, так, дзе ўсё падпарадкавана выключна нейкім стварэнню нацыянальнай дзяржавы, што з'яўляецца такім нейкім мэтай абсалютам, і вся гісторыя тады прачытваецца выключна як такая падрыхтоўка да стварэння гэтай ідэальнай дзяржавы. А так мы бачым, што ўжо самай Вільні, што горад, за які ваявалі розныя дзяржавы, розныя народы, якія бачылі гэты горад як сваім. То есть яны все бачылі як сваім. І, дарэчы, у нас яшчэ будуць такія курсы па Гданьску і па Львову, калі такія мультикультурныя, якія там адназначна не ўпісваюцца ў нейкія нацыянальныя канцэпты гарады. Я спадзяюся, што гэта павінна быць цікава. І, у прынцыпе, тое, што я казала пра ўсе гэтыя крытычныя оптыкі, праца з дакументамі, таксама маю і такія вопыты, калі я вяла курсы з гэтага цыклу Liberal Arts у ЕГУ, і ў нас там быў такі курс уводзіны ў гуманітарныя веды, і мы там студэнтаў прымушалі пісаць такія творчыя эсэ розныя і правакавалі іх на нешта. І адным з такіх заданняў было, мы іх падпіхівалі так да пэўных высноваў, але павінна было выглядаць усё так, што гэта іх адкрыццё такое. Калі мы далі ім там карціну Гальбейна «Мёртвый Христос в гробу», і далі, яны чыталі тады Быкова Сотнікава, і мы далі ім паглядзець этот фільм «Восхождение» Ларисы Шепетько, і там это такія, адсылкі яўныя, то есть, павінна было выбудавацца, недарэмна ж мы далі цела мёртвага Христа в гробу, з усім гэтым. Нам падавалася, што, будзе нават, можа, занадта проста для іх правесці гэтыя нейкія паралелі там падчас працы для сімпозіума. І калі ты атрымліваеш у адказ пісьмовае, тое, што называецца творчае эсэ, дзе табе расказваюць, што немецко-фашистская оккупация длилась 4 года, было сожжено, 9200 деревень, столько-то городов, пострадало в годы оккупации. То есть нават цяжка зламаць гэта, як это падыход, калі ў беларускай школе вучаць студэнтаў увесь час аднаўляць, увесь час воспроизводить адзін і той же наратыў. То есть я пытаю, дзе вы гэта убачылі, пра гэтыя спаленыя вёскі, на карціне, ці ў гэтым фільме, ці пра што ідзе размова. Мы працуем з канкрэтнымі крыніцамі. І ў той же час атрымліваецца так, што іх прывучаюць увесь час паўтараць як нейкую клятву, нейкі пэўны наратыў, забіваць эфір фактамі, цифрамі, датамі. То есть такая ритуальная формула «мы помним», да? То есть атрымалася, што вы павінны вывучваць гэтыя
такі, скажем, ритуальныя веды, і ты як бы не асэнсоўваеш, што он стаіць за гэтымі лічбамі, так? То есть калі мы кажам пра спаленыя вёскі, то это трагедыі людзей, якія там патрапілі ў віхур вайсковых падзей. Чаму это адбылося, як это адбылося, як это адбілася, так? А мы хутчэй просто звыклі, што важней як бы этот нарасціць колькасць лічбаў, як бы гэта ўсё ператварыць такі нейкі палітычны перформанс. І, ў прынцыпе, саскальзнуць вось з гэтай як-то заезджанай вось гэтай прамовы і паспрабаваць неяк, паглядзець аднекуль, ці пааналізаваць, папрацаваць з тымі крыніцамі, якія табе дадзены. Ну так, бо мне здаецца, што вельмі важна, што такая аснова все-таки працы гісторыка — это крытычнае мысленне, так? Таму што ў тым плане, што ты ў першую чаргу працуеш з крыніцамі, якія трэба правераць, верыфікаваць. Не толькі верыфікаваць, трэба ўяўляць сабе, што гэтую крыніцу напісаў нейкі канкрэтны чалавек, так? Магчыма, са сваёй павесткай, са сваім узроўнем там ведаў, ці, скажам, як я ў выпадку ўсё чытала пра 30-е гады, то зразумела, што як бы меўся пэўны шаблон, як павінны быць раскладзены ўсе гэтыя дадзеныя. Усе, скажам так, усе, хто бягом не пабег у калхозы, у калгасы, то гэта как-то отдельные, вместе с тем отдельные антисоветские элементы против, триумфального шествия советской власти. І уметь усё гэта считывать, і гэта ж будзе тычыцца любога документа. Да, то есть калі мы звернемся, напрыклад, да Великай Отчинной войны, якую зараз вельмі любяць праводзіць документы на тых же самых сайтах для Беларусь сегодня, там друкуюць нейкія документы, і гэта прэзентуецца, мы апублікавалі эту сапраўдную праўду пра вайну, так? Таму што, напрыклад, такая там зводка партызанскага атрада ці штосьці. Але мы самі разумеем, што людзі, то яны застаюцца людзьмі, так? Кожны документ напісаны для таго, каб чагосьці дасягнуць. То есть, калі это, напрыклад, зводка партызанскага атрада, то яны зацікаўлены ў тым, каб як мага лепш паказаць свае дзеянні, што яны зрабілі, таму што за гэта можна атрымаць там пахвалы, прэміі і там падобныя рэчы, арданы. І тады гэта пачынаецца такая перапрацоўка інфармацыі, каб найлепшым чынам гэта паказаць. І мы тады прыходзім да таго, што гісторыкі, якія пачынаюць, напрыклад, падбіваць, а колькі там знішчана было цягнікоў падчас вайны, выяўляецца, што лічбы, якія даюць беларускія гісторыкі, немцы кажуць: слухайце, у Трэцяга рэйха агулам столькі цягнікоў не было, колькі знішчылі партызаны, так? Вось, а цябе вучылі на гістарычным факультэце педагагічнага універсітэта працаваць з дакументамі? Ой, тут уж цяжка сказаць, але вось менавіта вучылі чытаць. Палеаграфію. Так. Тры граматы царя Алексея Михайловича. А каб зразумець, як, напрыклад, убудоўваць гэтыя дакументы ў інтэрпрэтацыю, мне здаецца, з гэтым былі праблемы. У нас не было ніводнага курса. У нас, у прынцыпе, як бы былі запланаваныя там архіўная практыка, музейная практыка. Архіўная практыка, мы прыйшлі ў архіў, нікому мы не трэба, нас пасадзілі нумераваць лісты. Хоць мы маглі справы ў руках патрымаць, пакуль лісты нумеравалі. Вось. А мы якраз сваю праграму па гісторыі будуем на тым, што мы будзем ісці ад першых крыніц. Мы будзем вучыць вось і чытаць іх, і не толькі чытаць, а вось шукаць гэтыя сэнсы людзей за гэтымі дакументамі, у тым ліку бачыць аўтара гэтага дакумента. І у прынцыпе мне падаецца, што вось сапраўдная такая любоў да гісторыі як навукі пачынаецца, калі ты вось гэта ўсё пачынаеш з гэтым усім працаваць, адчуваць гэтыя дакументы, інтэрв'ю людзей. Вось тады сапраўдная любоў. Адчуць як бы асоб за гэтымі дакументамі, якія імкнуліся нешта сказаць, так? Мы павінны тады зумець логіку гэтага выказвання, так? Таго, што это было сказана, у якім кантэксце, які павінна было зрабіць эфект уражання на чалавека, які будзе чытаць. Ясна, што гэтыя аўтары яны не пісалі для гісторыкаў, так? Яны пісалі зусім з іншымі мэтамі. Прагматычна, мэта любога дакумента, яна вельмі прагматычная, любога фактычна. Ось. А што ты скажаш, ты сказала пра класных беларускіх гісторыкаў, але так разумею, што прозвішчы не агучваецца. У нашай сітуацыі для таго, каб агучыць
прозвішча каго-небудзь, трэба адразу яго спытаць. Я ні ў кога сёння не спытала, таму магу агучыць цябе і сябе толькі сярод Мы выкладчыкаў. еще згадали Никжентатиса, я думаю, Никжентатиса. І можна яшчэ, канешне, агучыць вось замежных выкладчыкаў, якіх мы запрашаем, ці нашых партнёраў. Вось Джеремі Эдельман. Ён запісаў вельмі класнае відэа пра свой курс, які будзе чытаць. Это World History. Яго там называецца World Together, World Apart. Кніга, якую ён напісаў, ну, на базе якой пабудаваны. І там адбываецца нешта вельмі цікавае. Я вось, як бы, слухала яго там некаторыя лекцыі, некаторыя прэзентацыі. Ну, мне падаецца, гэта будзе нейкая зусім новая рэч, ну, для нашых шырот, да? для нашага рэгіёна. Хаця ён свой курс, ён менавіта аўтарскі, ён сам яго вядзе ўсе гэтыя гады. Усе гэтыя там распрацоўкі, напрацоўкі, гэта яго асабістае. Але ён працуе таксама з сеткай універсітэтаў. Гэты курс будзе, на жаль, ісці онлайн, але я думаю, што некалькі лекцый ўсё ж такі мы зробім і жыўём для знаёмства з выкладчыкам, арганізуем нейкі заезд. Чаму онлайн? Таму што там адразу сетка універсітэтаў і студэнты зусім з розных універсітэтах. Як расказвалі мне студэнты, гэта нават розная ангельская мова у плане зусім розная, да, з розных рэгіёнаў, і даволі цяжка паразумецца, але практыкуеш у той жа час, да, і там яны разбіваюцца як бы на такія каманды. Кожная каманда атрымлівае нейкае сваё заданне, і гэта будзе не стандартна, як мы прывыклі вывучаць гісторыю, там, як у нас заўсёды пішуць, там палітычная гісторыя, сацыяльна-эканамічная гісторыя, да? Пасля што-небудзь там грамадства, што-небудзь пра грамадства, пасля культура будзе. Да? Тут у яго ёсць і тое, што называецца экалагічная гісторыя, гісторыя медыцыны ўбудоўваюцца асобныя блокі, і гэтыя блокі ўключаюцца ў больш шырокія кантэксты. І там, скажем, одна команда распрацоўвае праект, другая, яны мяняюцца, другая піша на іх водгук, а другі курс, які вось разам з этой History Lab Берлін, ён якраз пабудаваны на тым, што студэнты будуць рэалізоўваць самі свае вусна-гістарычныя праекты пад тьютарствам і пад кіраўніцтвам спецыялістаў. То есть, як бы, калі мы будавалі праграму, вось усё максімальна было заточана на тое, каб адчуць гэтую гісторыю менавіта праз першакрыніцы розныя, праз інтэрв'ю, праз дакументы, праз антрапалагічныя нейкія даследаванні, у тым ліку экспедыцыі. Ну, тое, што яны будуць чытаць кнігі, артыкулы, я спадзяюся, гэта, ну, відавочна, гэта павінна быць само сабой. Мне здаецца, зараз як бы у сусветнай гістарыяграфіі пануюць іншыя тренды, ну, адыходжання ад такіх рамак нацыянальнай гістарыяграфіі, калі мы там проста разглядаем грамадства нейкім такім кантэйнерам, так, якое запакавалася ў межах і само па сабе нейкім чынам развіваецца. А больш важней становяцца такія рэчы, як, напрыклад, узаемадзеянні, трансферы, то есть перадача нейкіх ведаў, ідэй, ці нават проста матэрыялаў, як бы, так, з аднаго кантэксту ў іншы, таму што так ці інакш мы выдатна разумеем, што ніводнае грамадства не развіваецца ў ізаляцыі, так. То есть, ну, і тое, што, напрыклад, той же самай Беларусі адбывалася, ну, на беларускіх землях, ці можам мы зразумець толькі з унутранай логікі, так, як бы, то есть, наўрад ці, як бы, то есть, ну, скажем, возьмем нашага такого галоўнага героя беларускай гісторыі Францыска Скарыну, так, то есть мы ж разумеем, што тыя ідэі, якія ён выкарыстоўваў, там, кнігадрукаванне, там, нейкі там рэнесансныя ідэі, там, пераклад Бібліі для проста чалавека і так далей, это ж не ён прыдумаў, так, то есть ён паехаў у Еўропу і зразумеў, што можна за гэта ухапіцца і як бы змяніць сваю краіну. Ну, якое класнае даследаванне зрабіў Дзяніс Лісейчыкаў з камандай пра слуцкіх паясах, да, пра трансфер ідэй, трансфер тэхналогій. Мне падаецца таксама. Да, мне была такая нейкая недавно велізарная спрэчка ў Фейсбуку, чарговы срач такі фейсбучны, як бы пра тое, што там слуцкія паясы, гэта беларускі народны здабытак, што это як бы наша нацыянальная культура. Я кажу, слухайце, а якая это наша нацыянальная культура, калі мова ідзе пра тое, што гэтыя паясы як бы маюць відавочна арыенталійскі тып, як бы, то есть стварыў эту персіярню армянін, які прыехаў з Канстантінополя, так, і гэтыя паясы чаму былі папулярнымі, так, таму што мясцовая шляхта падкрэсліла сваё сармацкае паходжанне. То есть это азначала, што яны
арыентызавалі сваю знешнасць, каб яна была больш усходняй. І таму вось гэтыя паясы карысталіся такой надзвычайнай папулярнасцю, таму што яны ўбудоўваліся ў такую ілаічную схему. Але от дзе тут адчуць вось нашы беларускія народныя традыцыі, я вот, напрыклад, не разумею. Але ўсё скончылася тым, што мы каментары выдалілі. Ну нічога, будзем працаваць з грамадствам. Будзем, так сказаць, пачнем вось са студэнтаў першага курса. Мы ж не павінны забываць, што тыя студэнты, якіх мы некалі выгадуем вялікімі разумнымі гісторыкамі, мы ім дадзім ангельскую мову, яны змогуць працаваць на ёй не так, як мы некалі вывучым у даволі сталым веку і самі практыкай на сваім гарбу. А яны будуць з трэцяга курса ўжо працаваць на гэтай мове. То есть гэта будзе актуалізаваная лексіка і чытаць будуць на гэтай мове навінкі літаратуры. Вось, і канешне, з цягам часу ўсё ж таки будуць з'яўляцца новыя тэксты, у тым ліку на ангельскай мове. Я не кажу, што толькі дзякуючы нашым студэнтам, я ўсё ж спадзяюся, што гэта ўсё шырэй. Таму што наколькі важна падручнік па гісторыі, я ў прынцыпе лічу самай важнай кнігай, і ўжо пасля 22-го года я казала, што мяне першае жаданне было забараніць увогуле гісторыю як навуку і забараніць гістарычныя падручнікі. Гэта, напэўна, самая шкодная ў той жа час кніга, падручнік па гісторыі. Але мы усведамляем сабе, што гэтую кнігу прачытаюць тыя, хто будзе і журналістамі, і палітыкамі, і гэтак далей. Можа, яны ў сваім жыцці ніколі больш нічога па гісторыі не прачытаюць. Можа, нават у школе не вельмі уважліва чыталі, але нейкі базавы набор гэты асядзе. І таму тое, як будзе агучвацца пазіцыя той жа Беларусі, ці як будзе агучвацца што такое нацыянальная ідэя ці нацыянальныя сімвалы, шмат у чым залежыць ад таго, што напісана ў гэтых самых падручніках. І, у прынцыпе, апісаць падручнікі, гэта, акрамя таго, што я сказала, што гэта самая страшная кніга, напэўна, падручнік па гісторыі, што хацела сказаць далей, я забылася. Што для таго, каб пісаць падручнік, у прынцыпе, патрэбна вялікая колькасць, не толькі там нейкіх дыскусій, але вялікая колькасць тэкстаў, каб было на базе даследаванняў, каб было на базе чаго пісаць. Таму што мы бачым, што калі з 90-х гадоў пачаўся такі бум даследаванняў Вялікага княства Літоўскага, і ўсе там маладыя беларускія перспектыўныя даследчыкі, яны займаліся гісторыяй ВКЛ, то на сённяшні дзень мы маем кучу тэкстаў, хай сабе не на ангельскай мове, хай сабе не бачных заходняй акадэміі, але для нас бачных гэтых тэкстаў. І там ужо с малаком матері уже дзеці там упітваюць гэтыя ідэі пра то, што там ВКЛ наша ўсё, то, скажам, калі пісаць тую ж гісторыю 20-го стагоддзя, на чым яе сёння можна пісаць? Калі манаграфій фактычна няма, там прапрацоўкі гэтага мінулага. Там ёсць яшчэ папулярная тэма, это беларускі нацыянальны рух там пачатку 20-го стагоддзя. Там, скажам, до 20-х гадоў даводзіцца, і пазней ўжо ўсе даследчыкі знікаюць. Все, знікаюць даследчыкі, больш за тое, і калі я чытала гэтыя апошнія падручнікі, а пра ўсе гэтыя апошнія падручнікі ўжо пісала шмат, то там і з іншага боку, калі я думаю, тое, што чытаюць, аб тым, напэўна, пішуць гэтыя аўтары падручнікаў, іншая справа, што маглі б пачытаць і нешта не беларускае, і ў прынцыпе распрацаваць тэмы. Таму што там жа бясконца да гэтага часу ідзе паўтарэнне таго, што Канстытуцыя 37-го года самая дэмакратычная канстытуцыя, пасля, значыць, для забівання аб'ёма ідзе роля прафсаюзаў у савецкім грамадстве. Мы што ўсе ўяўляем, што добра, там было красіва запісана, што такое прафсаюзы, это ж ніякіх адносін да рэальнага жыцця няма, які Канстытуцыя 37-го года. А вось гэтым забіваецца фактычна савецкі перыяд такімі рэчамі. Пасля, калі я ўбачыла там гэтыя праграмы съездаў, там праграма развіцця народнага хозяйства прынятая там якім 27-м съездам или там 25-м, я просто упала. Я такога ўжо не бачыла са свайго савецкага дзяцінства. З іншого боку, я тут таксама падумаў, ты пачала казаць пра тое, што у сучаснай генерацыі маладых гісторыкаў было цікавай гісторыя БКЛ, то я крыху ведаю, размоваў з літоўскімі калегамі, што іх наадварот назіраецца адваротная хваля, што зніжаецца зацікаўленасць, і зараз вялікая праблема з маладым пакаленнем літоўскіх гісторыкаў, таму што моладзь, яна
разумею, што ім складана як бы вывучаць ВКЛ, тому што вот у іх уяўленне пра тое, што вот, окей, это, конечно, это наш прыярытэт, это наша дзяржава, але потым атрымліваецца, што трэба мець моўных кампетэнцый, каб працаваць з крыніцамі па гісторыі ВКЛ, якіх, в прынцыпе, няма у маладых літоўцаў. То есть ім трэба вот адразу пагружацца ў процьму невядомых ім моваў, як бы, і гэта, ну, адразу палохае, так. І мне здаецца, што вот, можа быць запатрабаванасць у тым, каб, ну, ўсё ж такі мы можам як бы забіць эту дзялянку, так, як бы, Ну, дай Бог, добра было б, выдатна, ну тым больш, што ў нас, скажам, архіўная практыка натуральна ж будзе арганізавана ў віленскіх архівах, яны будуць праходзіць. І можа сапраўды, што вось можа стаць такім і мосцікам. І мне здаецца, што нават у этой сітуацыі вось этот такой статус ЕГУ як універсітэту ў выгнанні, насамрэч, это таксама нейкая і перавага, так, у тым плане, што, па-першае, гэта сапраўды можна атрымліваць доступ да тых архіваў, якія, ну, важныя для нас. Ну, безумоўна, што там, калі мы кажам пра віленскія архівы, то агулам, як бы, там, ну, вся наша гісторыя, як бы, там рэпрэзентаваная, так. То есть это бязмежная такая крыніца, з якой можна доўга працаваць, як бы. Это раз, ну, я нават там часам, калі там вельмі зрэдку патрапляў там у віленскі нацыянальны гістарычны архіў, заходзіш, як бы, там, як бы, так, куча процьма знаёмых твараў, так, там сядзець. Як бы, да, і з іншага боку, вось, я сам па сабе вот так адчуў, што вот выгнанне, як бы, так, у маёй жыццёвай сітуацыі, так, што я вот мушу знаходзіцца па-за межамі Беларусі, вот, што яна мяне вымушае па-іншаму глядзець на нейкія працэсы і лёсы людзей. То есть, як бы, ты адчуваеш вось гэта, як бы, зусім іншыя рэчы, як бы, так, то есть, таму што вот той жа самы род Радзівілу, які для мяне вот заўжды вот асацыююся выключна, як бы, з Нясвіжам. Я зараз пачынаю разумець, наколькі там была складаная сітуацыя, што так, розныя галіны роду, якія там па-рознаму дзейнічалі і гэтак далей. То есть, і вот ці там Тышкевіч, Ягінскі... І гісторыя становіцца яшчэ больш цікавай, правда? І ты пачынаеш разумець, што ты вот калі проста ўсё вот канструішся выключна на тым, што вот это нас цікавіць толькі тое, што знаходзілася на тэрыторыі Беларусі, што это проста аб'ядняе наша разуменне, як бы, вось гэтых працэсаў, што это куды больш складана. І мне вот стало цікавіць, зноў жа, як бы, вот такія лёсы людзей, якім, ну, было вот цяжка вызначацца са сваёй ідэнтычнасцю, так, то есть, хто яны, як бы, якім вот даводзілася вот некалькі мяняць дзяржавы, якім даводзілася, як бы, вот мяняць нават сваё самавызначэнне. І тут мне здаецца, што у такога гістфака ў выгнанні якраз вот, ну, перавагі, так, тому што вот значна тады прасцей, ну, не прасцей, але неяк можна схопліваць такія оптыкі, якія больш складаныя, чым вот такая вот лінейная наратыўная версія вот такога будаўніцтва нацыянальнай дзяржавы. Ну, я вельмі веру ў тое, што ў нас гэта атрымаецца, тым больш, што, скажам, ці беларусы, ці літоўцы, калі расказваюць тую ж гісторыю Вялікага княства літоўскага, ну, заўсёды выклікае захапленне, наколькі вот это акуратненька ножнічкамі атрезалі там сваю частачку ВКЛ, да, пра яе і расказалі. Прычым напішуць так, што, ну, акрамя Вільні нічога і не заўважыш. Калі яшчэ там нешта ў Вільні такое знак, ну, не ведаю, там князі мяняліся, да, то можа пра Вільню гучаць, ці там наша ніба пачала друкавацца. Вось, ну, это неправільна, ну, не павінна неяк так вывучацца ўсё-такі. Колькі было спробаў у Беларусі зроблена на тое, каб чытаць там гісторыю Беларусі ў кантэксце там якім там еўрапейскім ці сусветнай гісторыі, да, ну, это ж было механічнае нейкае аб'яднанне, так. Да, і я вось якраз спадзяюся, што, ну, што нашы выкладчыкі змогуць усё ж такі даць іншую оптыку, чым вось гэта выразанне такое ножнічкамі там і будаванне гэтага нацыянальнага наратыва тады, калі яго там не было і быць не магло яшчэ. Вось, ну і зноў жа, вось на змену гэтай оптыкі, такога падыходу, я думаю, будуць працаваць у тым ліку і
курсы, якія мы даем пазней там на 3-4 курсе, скажем, калі там будзе тое, што там называецца там экалагічная гісторыя, да, ці там applied history, public history. Это ж кожная дысцыпліна, якая фактычна ну зусім не пра нацыянальны наратыў, да, зусім ніяк, то есть это паралельныя такія сусветы. І ў той жа час як бы ну гэта зноў жа пра гісторыю, да, гэта зноў жа пра чалавека. І я вельмі спадзяюся, што вось это такое, не ведаю, меню, можа, да, у студэнтаў і выпускнікоў будзе значна шырэйшым, чым адна вось толькі гэта там зададзеная нацыянальная оптыка. Ну, вось я якраз падумаў, што таксама мы кажам пра нейкую значнасць гісторыі для сучаснай беларускай улады, так, памятаем год гістарычнай памяці, вот, і як ўсё вот это тады з усіх вуглоў гучала там пра гістарычную памяць, там пра тое, што мы там памятаем, вучым і так далей. А з іншага боку я бачу, што фактычна адсутнасць нейкіх праз ну, па нават самых такіх важных і балючых тэмах. Так? Окей, ну, калі мы кажам пра нейкія сімвалы Вялікай Адчыннай вайны, там, Брэсцкую крэпасць, дзе працы беларускіх гісторыкаў, так? То есть монографічныя, то есть не просто паўтарэнне там вядомых фактаў, так? Хатынь. Нават, я б сказаў, пра партызанскі рух няма нейкіх такіх вот працаў, якія б сапраўды былі ну, такімі эталоннымі, так, якія б здавалі стандартведы. І тут хутчэй мяне напрошваецца такая аналогія пра тое, што зараз як бы вот пад феноменам гістарычнай памяці фактычна знікае патрэба у прафесіяналах-гісторыках як такіх. Ну, так. Как там всемирное торжество памяти да? Для гісторыі месца няма. Але ну якое там незалежнае гістарычнае даследаванне магчыма, скажем, там па вайне зараз, да, ці па 20 стагоддзі, ну немагчымае ніяк, так? Таму што ну, это уже будет подрыв идеологических устоев, да? Ну, магчыма, нешта можна рабіць там па ВКЛ, да? Я не ведаю нават, ці можна нешта там расійскую імперію там кранаць не з таго боку. Лічыць з якого боку кранаць. Да, вось. І таму як бы, ну, цяжка, ў прынцыпе, як это, і гэтых людзей, разумееш, якія там засталіся, якія працуюць, і што яны могуць стварыць. Ну, калі я ў 2012 годзе прынёсша справаздачу за папярэдні перыяд, так сказаць, паказала толькі план свайго зборніка дакументаў, які пазней выйшаў, этот «Улада і грамадства», мяне адразу звольнілі. Вось. Ну, не адразу, а дачакаліся в связи з сцячэннем контракта. Да? Вось. То есть, ну, а што там зараз можна рабіць у прынцыпе? І я не ведаю, як можна нават пра тую хатынь, ці пра тую Брэсцкую крэпасць зараз нешта напісаць. Іншая справа, чаму папярэдні перыяд ніхто нічога напісаў? Можна ж было, быў такі перыяд, калі можа, нельга было гэта зацвердзіць, скажем, як планавую тэму ў інстытуце гісторыі, ну, бо там бы шмат хто чытаў там пасля, да, і маглі б узнікнуць праблемы. Ну, але ж так жа можна было пісаць там неяк паралельна, калі ты недзе працуеш. Ну, не, сапраўды, там мы ведаем там нямецкіх даследчыкаў працы на гэтыя тэмы, але не беларускіх. От, і мне тут зноў жа ўжо напэўна апошняе пытанне. Мы тады кажам пра тое, што вот працаваць гісторыкамі ў Беларусі складана, але тады, ну, вот, это, я думаю, арганічнае пытанне. Дзе могуць працаваць выпускнікі спецыяльнасці гісторыі ЕГУ, так? Вот, куды яны могуць прымяніць вот гэтыя навыкі, так? Яшчэ не ў такія даўнія часы выпускнікі ЕГУ нармальна ўладкоўваліся ў Беларусі. Але зараз, я думаю, для ўсіх выпускнікоў ЕГУ гэта будзе не вельмі варыянт. І таму я ўсё ж такі, ну, па-першае, у нас шмат даволі студэнтаў, і набор гэтага году таксама дзіўна вялікая колькасць абітурыентаў. Увесь час у ЕГУ, там 1 кастрычніка у нас пачынаецца навучальны год, гаварылі, што галоўнае ў сучасным свеце гэта як бы не толькі умець там, ну, канкураваць на рынку і занимаць пазіцыі, але умець ствараць і уласныя працоўныя месцы, да? У прынцыпе,
мы з табой пачыналі сёння з таго, што дзе працуюць твае аднакурснікі, дзе працуюць мае аднакурснікі, да? І мы бачым, што у гістарычную навуку далёка не ўсе ідуць, недалёка не ўсе працуюць з гісторыяй, што гэта хто заўгодна, і палітыкі, і журналісты, і аналітыкі, і хто там яшчэ, і музейныя працаўнікі, архіўныя працаўнікі і гэтак далей. У прынцыпе, як бы, я вучылася яшчэ такі самы постсавецкі час, толькі што там заканчваўся на вачах Савецкі Саюз, да? У прынцыпе, як бы адукацыя гісторыка лічылася такой карыснай у шмат якіх сферах, і гісторыкаў бралі ахвотна там ад кіраўнікоў гаркамамі, абкамамі, да? Заканчваючы там незалежнымі сродкамі масавай інфармацыі. Я думаю, у дадзеным выпадку паколькі мы так бы задумалі такую, што мы рыхтуем найперш такого гісторыка-даследчыка, які ўмее працаваць там з крыніцамі, то натуральна спадзявацца на тое, што для часткі выпускнікоў добрым варыянтам будзе якраз працяг акадэмічнай кар'еры ці хаця б навучанне ў магістратурах. Пасля магістратур гэта ўжо могуць быць нейкія там праекты, ці прыкладныя там, ці нейкія навуковыя праекты. Вось. Я думаю, што у прынцыпе з такой базавай адукацыяй гісторык магістратура можа быць не толькі па гісторыі, там можа быць і паліталогія, і што заўгодна там, і медыа, і не ведаю, якія там яшчэ магістратуры бываюць, вось любыя фактычна гуманітарныя. І у іх будзе еўрапейскі дыплом. Яны могуць уладкоўвацца ва ўсёй Еўропе, дзе знойдуць сабе месца, да, і як бы дзе месца знойдзе іх. Таму што сапраўды нашыя студэнты, раней мы мелі толькі са спадчыны, працуюць і ў музеях еўрапейскіх, і ў нейкіх там фондах. То есть уладкоўваюцца з гэтымі дыпломамі. Адзінае, што я нічога не магу сказаць, што будзе з дыпломам ЕГУ бліжэйшы час у Беларусі для іх. Гэта пакуль, напэўна, ніхто сказаць не можа. Але мне здаецца, што ўжо пайшоў такі час, што моладзь імкнецца выехаць з Беларусі, прынамсі на некаторы час, каб атрымаць адукацыю. Гэта такая тэндэнцыя відавочная, так, хоць дзяржава змагаецца ўсімі магчымымі сродкамі, але гэта тэндэнцыя ёсць. І будзем спадзявацца, што студэнты знойдуць вас, што нас, што адбудзецца набор як бы належным чынам, што праграма будзе запушчанай, і што яна атрымае такі нейкі працяг, так, што вырасце новая генерацыя беларускіх гісторыкаў, якія па-новаму могуць сказаць пра сваю гісторыю і сказаць так, каб это было чутно і важна для ўсіх астатніх. Будзем спадзявацца. Дзякую, Ірыне, за размову. Спадзяюся, што вас зацікавіла гэта размова, паколькі мы тут закраналі не толькі тэмы таго, якім чынам будзе адбывацца падрыхтоўка гісторыкаў на новай спецыяльнасці Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта, але, мне здаецца, мы закранулі куды больш сур'ёзныя тэмы праблемаў беларускай гістарыяграфіі. І ставце лайкі, падпісвайцеся на наш канал. Зычу поспехаў.